Для хлопчыкаў і дзяўчынак лета насычаная, вясёлая і бесклапотная пара, у якую яны часта застаюцца без пільнага кантролю дарослых. І каб адпачынак быў не толькі прыемным, але і бяспечным, прадстаўнікі ўсіх зацікаўленых службаў праводзяць з дзеткамі карысныя і пазнавальныя гутаркі. А на гэтым тыдні работнікі Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях наведалі рабят, якія адпачываюць у лагеры «Космос» у рамках акцыі «Каникулы без дыму и огню». Проводится она для того, чтобы напомнить ребятам, как они должны себя вести, чтобы они не забывали, что спички детям не игрушка. Акция у нас проходит в лагерях дневного пребывания и круглосуточного. Візіты ратавальнікаў у летнія лагеры дзеці любяць і з нецярплівасцю чакаюць. Бо гэта не толькі прафілактычнае мерапрыемства, але і маса прыемных эмоцый. І гэты раз не стаў выключэннем. Пачалося ўсё з гутаркі аб правільных паводзінах у небяспечных для жыцця і здароўя сітуацыях і ўменні дзейнічаць пры пажары. А на вуліцы ратавальнікі падрыхтавалі для дзяцей невялікае паказальнае выступленне і далі магчымасць хлопчыкам і дзяўчынкам паспрабаваць сябе ў ролі пажарных, патрымаць пажарны рукаў і прымерыць кіслародны балон з маскай. Дарэчы, важыць ён нямала, каля 8 кілаграмаў. В баллоне, кажется, много воздуха, поэтому тяжело. А ты знаешь, для чего он нужен? Чтобы когда пожарные заходят в дом, там же много дыма и нечем дышать. Поэтому надевают эти баллоны, маски, чтобы было бы дышать. Мы пускали со струи пожарный фонтан. Понравилось тебе? Да. Ты Очень. такое уже делала когда-нибудь? Нет, еще не пробовала. Правда, в школу приезжала. А тяжело держать? Нет, не тяжело, он максимально легкий. Самым маленькім выхаванцам лагера ратавальнікі дазволілі пасядзець у пажарнай машыне, падаць гукавы сігнал, распавялі пра тое, як работнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях выязджаюць на пажар і якую тэхніку выкарыстоўваюць. Включи вот эту верхнюю. У тебя работают маячки. Тебя пропускают все. Включи эту. Кряк. Нажми. Выключай. Эту выключай верхнюю. Нажми вот эту. Еще раз нажми. Тебя должны пропустить все. Адзначым, што, магчыма, тыя веды, якія падарылі дзецям работнікі Шклоўскага РАНС, дапамогуць выбраць им будучую профессию и позбегнуть беды. Мне кажется, надо такие мероприятия проводить, все потому что надо детям узнавать, что что надо делать, когда пожар и когда какая-то вещь загорелась, потому что из-за этого может погибнуть человек. Такія мерапрыемствы будуць праходзіць на працягу ўсяго лета, каб хлопчыкі і дзяўчынкі не забывалі, як трэба паводзіць сябе ў небяспечных для жыцця абставінах і каб гэтыя дні былі прыемнымі. Іншымі словамі.